Нехта сказаў такія словы: «Жыццё — гэта гара. Падымаешся павольна, спускаешся хутка». Жыццё не стаіць на месцы. Жыццё не паставіш на паўзу, не спыніш. Таксама жыццё не пераматаеш назад. Як бы нам не хацелася вярнуцца кудысьці назад, у маладосць, у дзяцінства, вярнуць сваё жыццё. Не атрымаецца. Жыццё бяжыць наперад, і ўсё навокал змяняецца. Змяняемся таксама і мы. Сёння мы маладыя, а тут не паспеем азірнуцца, і ўжо старасць. Гады вельмі хутка ляцяць. Усё наша жыццё складаецца з шматлікіх такіх узыходжанняў і спускаў. І вельмі часта нам прыходзіцца узнімацца на горы пэўных выпрабаванняў жыццёвых. Але, сягнуўшы гэтую вышыню, мы можам адчуць моц, прысутнасць і дзеянне Бога. Што дзякуючы Яму мы гэтае выпрабаванне вытрымалі, што мы забраліся на гэтую вяршыню. У Святым Пісанні гара мае такое знакавае месца, з'яўляецца знакавым месцам. Гэта месца спаткання, месца сустрэчы Бога і чалавека. На гары Сінай Майсей атрымоўвае ад Бога запавет, 10 Божых запаведзяў. На гары Кармель Бог аб'яўляецца прароку Іллі. І неаднаразова сам Езус узыходзіць на гару, каб сустрэцца са сваім Айцом, каб паразмаўляць з ім. Сённяшняе свята, сённяшняе Евангелле паказвае нам, як Езус разам з трыма сваімі апосталамі, Пятром, Якубам і Янам, зноў жа узыходзіць на гару Табор, дзе Бог другі раз, першы раз быў падчас посту, аб'яўляе боскасць і сыноўства Езуса Хрыста. «Гэта Сын мой умілаваны, Яго слухайце». У штодзённым жыцці Езус нічым не адрозніваўся ад іншых людзей. Знешне таксама быў, як усе астатнія людзі. А вось на гары Табор Езус аб'яўляе сваю боскую натуру. Ён пачынае ззяць. Гэты момант павінен быў перамяніць жыццё, стаўленне апосталаў. Напэўна, у іх у сэрцы яшчэ маглі быць сумневы. Некаторыя маглі думаць, што Езус — гэта адзін з прарокаў, такі як Ілля ці Майсей. Езус хацеў разагнаць гэтыя ўсялякія сумневы. Аднак жа гэты момант перамянення не адразу прыносіць плён. У час выпрабавання, час цярпення, у смерці Езуса на крыжы апосталы разбягаюцца, апосталы хаваюцца ў вялікім страху. Толькі ўжо пасля Уваскрасення, пасля таго, як на апосталаў сышоў Дух Святы, адбываецца перамяненне саміх апосталаў. Яны становяцца адважнымі, мужнымі сведкамі Хрыста. Ідуць па ўсім свеце і абвяшчаюць, што Езус жывы, Езус уваскрос, Ён наш Збаўца, Ён перамог смерць. Верце ў гэта. Яны пайшлі абвяшчаць гэтую навіну. Апосталы узыходзяць на высокую гару, на гару Табор. Гэта не было лёгка, гэта не было хутка, але яны пайшлі. І там, на вяршыні, яны зразумелі, што не здарма прайшлі гэты шлях, не здарма прыклалі гэтыя намаганні, не здарма яны так змучыліся. Варта было, варта. Бо тут было вельмі добра. Тут. Тут яны бачаць нават Іллю і Майсея. Пане, добра нам тут быць. Адчуваюць яны гэта шчасце. Шчасце знаходжання тут разам з Езусам. Пётр хоча нават паставіць тры шатры. Пане, хочаш, пастаўлю тут тры шатры? Табе, Майсею і Іллі. Езус нават не адказвае на гэтую просьбу нічога. Не патрэбны ніякія шатры. Езус зводзіць іх уніз. Хоць тут было так бяспечна, спакойна, як у раі, ззяючы Езус. Езус вядзе іх уніз. І зноў ісці туды, адкуль прыйшлі. Мы заўсёды хочам, каб пэўны радасны момант у нашым жыцці працягваўся як мага даўжэй. Мы хочам нават яго спыніць. Хай будзе так, як сёння. Так добра, так прыемна. Хай гэта ўсё спыніцца. Такія, але час бяжыць далей. Усё змяняецца. І такія моманты шчасця мы можам параўнаць з такімі астраўкамі, на якіх мы можам адпачыць, на якіх мы можам перавесці дух, перавесці дыханне, каб і зноў ісці па жыцці, і зноў змагацца з пэўнымі выпрабаваннямі. А гэты момант шчасця — момант перадыху, аднаўлення гэтых нашых сілаў. Мы хочам быць з тымі людзьмі, з якімі нам добра. Мы хочам быць у тым месцы, дзе мне добра. А жыццё часта патрабуе зрабіць наадварот. Жыццё патрабуе нас выйсці з гэтай зоны камфорту. Мы часта так вакол сябе будуем гэтую зону камфорта, утульненько такую норку сабе зрабілі: мне тут добра, не хачу нікуды вылазіць, хачу тут жыць, вось, і каб усё было так навокал па-мойму. Калі ўжо не па-мойму ўсё, тады у нас нервы, злосць вось на таго чалавека, хто псуе мне гэты мой спакой, псуе гэтую добрую атмасферу. Пане, мне тут добра быць. Але жыццё патрабуе выйсці з гэтай зоны камфорту. Апосталам прыйшлося спусціцца з гары ўніз. Калі хтосьці, можа, калісьці хадзіў у горы, вось, такі даволі высокі, то скажам, што ўверх падымацца цяжка, да, ногі будуць балець. Старэйшым людзям тут нават да касцёла трошкі так пад гарушку, напэўна, цяжкавата ісці. Цяжка. Але спускацца таксама не легче. Здаецца, да, пабег зразу. Не, калі трэба асцярожна ісці, то прасцей ісці ўверх. Бо большае такое напружанне на ногі, калі трэба спускацца. Цяжка спускацца з крутых гор. І апосталам прыйшлося ісці назад. «Идем униз», — сказал Иисус. Побыли тут, бачылі прарокаў, идем вниз. Нам таксама прыходзіцца часта вяртацца туды, дзе не ўсё добра, дзе не ўсё гладка, дзе не ўсё прыемна, дзе не ўсё па-нашаму. Нам прыходзіцца вяртацца да нашай штодзённай, гэтай шэрай штодзённасці. Але важна вярнуцца туды не адным, але з Богам. Апосталы вяртаюцца ўніз разам з Езусам. Мы прыйшлі ў святыню, мы узышлі на гэтую гару перамянення. Мы сустрэліся з Езусам, мы прымем Яго святую камунію, будзем вяртацца да свайго. з Нябесным Айцом. І гэтая сустрэча, гэтыя словы, якія ён пачуў ад свайго Айца, што ты мой сын, умілаваны, гэтыя словы падмацуюць яго на іншым шляху, на узыходжанні на іншую гару, на гару Галготу. Гэта сын мой умілаваны. Гэтыя словы падмацуюць таксама самога Езуса. Езусу не патрэбна перамяненне, яно патрэбна апосталам. Яно патрэбна кожнаму з нас. Мы лёгка можам перамяніцца знешне. Жанчына можа пафарбаваць валасы. Сёння чорная, завтра белая, там, можа, зялёная. Перамяненне іншае, мы можам не пазнаць чалавека. Вось пафарбавалі валасы. Мужчына можа адгадаваць бараду або збрыць бараду. Я збрыў бараду, вы нікога не пазнаеце. І яшчэ з сутану можа здыму. Увогуле не пазнаеце. Дзе гэта ксёндз? Дзе? Я думаю. Мы можам знешне перамяняцца. Мы можам зрабіць пластыку і ўвогуле не пазнавальнасць. Гэта знешне. А нам патрэбна духоўная перамена. Перамена нашага сэрца. Жыццё перамяняе чалавека. Мы можам так сказаць. Жыццё змяняе чалавека. Але, на жаль, не заўсёды у лепшы бок. Ніхто нас не пераменіць, ніхто не прымусіць нас быць іншым. Не пераменіць нас нават Бог, калі мы самі гэтага не захочам. Калі мы да гэтага не будзем імкнуцца, калі мы не будзем маліцца ў гэтай інтэнцыі, просячы: «Божа, перамяні мяне, перамяні маё сэрца, перамяні мяне, здараві ад пэўнага граху». Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце. Гэтыя словы скіраваныя да апосталаў, гэтыя словы скіраваны да нас. Сын мой умілаваны, яго слухайце. Гэта асноўны крытэрый, крытэрый нашага правільнага перамянення. Перамянення разам з Хрыстом на гары нашага жыцця. Амэн.